Прывітанне, мяне зваць Андрэй Сенкевіч, я музыка з Мінскай Беларусі. Я вельмі шмат мандрую са сваёй музыкай, граю ў розныя краіны, вельмі люблю вывучаць розныя мовы. Гэта корисненька пра мяне. Вельмі люблю пельмені. І звычайна, калі бываю ў Латвіі, напрыклад, у Рызе, вось, кожны раз заходжу ў пельменную XXL, і вось беру себе крыху пельменей з курочкой і пельменей сырной такой невідомой оболочки, вось, і сметанной обов'язково. Здаецца, што калі казаць пра нашу сучаснасць, то гэта адсутнасць музычнага густу. І мне здаецца, што з гэтым штосьці можна зрабіць у кожным выпадку, з кожным чалавекам. Вось, а адсутнасць слуха гэта ўжо нешта дрэннае, таму лепш адсутнасць. Лепш абыякавае. Не ведаю чаму, таму што навязваць гэта вельмі такое кепскае адчуванне для мяне. Таму што лепш чалавек будзе абыякавы да таго, што там здараецца ў маім жыцці, чым калі ён будзе навязвацца. Беларуску. Вельмі люблю пісаць беларускай песні і вельмі шчаслівы, што ў апошні час у мяне атрымліваецца гэта рабіць, ну як мне здаецца. Таму што калі я вырашыў напісаць сваю першую песню па-беларуску, я напісаў першы куплет і потым напісаў гэту песню толькі праз 2 гады. Вось, таму зараз па-беларуску толькі па-беларуску. Бетховен. Конечно, для меня гэта вельмі значныя асобы, і гэтай музыкі стаялі ў істокаў той музыцы, якую граю зараз, але Бетховен для мяне не больш значная асоба, ён, мне здаецца, бліжэйшы для мяне як музыка, як чалавек, які расказвае свае гісторыі, свае пачуцці. Потому что мне нравится, он больше такой открытый человек, и он больше пее про внутренний мир человека, про внутренний свет человека. А Бетховен он больше пее про человека как частку великого света. То есть Бетховен больше. Техника. Ранее мне вельмі цікаво, калі людзі казалі, што ім вельмі цяжка ездзіць з аўтобусам і цягнік — это больш лепшы транспорт, больш вольны. Меня гэта заўсёды цікава, тому што мне здавалася, што не прынцыпова, калі ты сеў і ты можаш адпачываць, там, падключыць Wi-Fi, там, розетку. Вось, а ў восьмым туры я зразумеў, што цягнік толькі цягнік. Питание. Я думаю, что черный кава, потому что арбат для меня это вельмі такие культурный напой для дома, когда ты находишься там, где твое место, где твои близкие люди. А кава это такие напои, які ты можешь використовувати в житті, коли ти знаходишься поза межами дома. Тому, звичайно, такое питание я буду отказывать не по-домашнему, а не так. Мне самому вельмі часто хочется задать питання звичайному чоловіку у крамі, наприклад, ці доктору, ці в автобусі кому-небудь. Ось тому вирішую, що чим більше різних і надзвичайних людей ти будеш опитувати і будеш робити цей проєкт, тим більше ти будеш познавати себе і свій проєкт.